Папірус. Проклятий фараон. На пачатку Сокал Гор, бог святла, і Сет, бог зла, змагаліся за ўладу над Егіптам. Рада багоў вырашыла выгнаць Сета, а Гора зрабіць першым фараонам. Тысячы гадоў фараоны змянялі адзін аднаго. Але Сет планаваў адпомсціць. Ён зняволіў Гора, замкнуўшы яго ў магічным саркафагу ў глыбіні змрочнай піраміды Омбас. Пасля страты заступніцтва Гора Егіпет застаўся пакінуты на волю Сета і яго прыслужніка Акера. Багі выбралі Папіруса, маладога рыбака, каб ён знайшоў патаемную браму Омбаса, вызваліў Гора і вярнуў Егіпту мір. Далёка ў пустэльні ляжыць даўно забыты егіпецкі горад. Гэта Ахетатон, горад фараона-выгнанніка Эхнатона. Варожы да кожнага, хто б тут не з'явіўся. Гэта не мае сэнсу, Папірус, час вяртацца ў Фівы. Тэці, я не злавіў аніводнай рыбы і не магу вярнуцца ні з чым. О, найвялікшы з рыбакоў Егіпта збядняецца. Усё ж такі ён злавіў адну ўражальную рыбу. Хацеў бы злавіць яшчэ другую. Каму выстрачыць толькі адной? Ну, добра. Вось і дзённы ўлоў. Паспяшаймася, у мяне дзіўнае прадчуванне. О, Сет! Хай здзейсніцца твая воля! Хай ветер, вада і маланка пакараюць Папіруса і Тэці! Трымайся, трымайся! Тэці! Тэці! Папірус! Ратуй! Попаліся смяротныя! Сінат! Азад! Ляціце, дэманы Сета! Выканайце сваю місію! Знішчыце двух нікчэмных людзей! Наблізьце дзень вяртання славы Омбаса! Ляціце! Выбраліся з той буры. Папірус? Папірус! Папірус, ты там? Ой, Сіда, неймаверна! Гэта Ахетатон, горад фараона-выгнанніка. Папірус? Папірус!
Ой, Сида, вы ледь меня не забили. Хто ви? Що ти собі дозволяєш? Ми Меретатон і Макітатон, дочки Ехнатона, фараона Єгипта. Дочки Ехнатона? Неможливо! Ехнатон помер, а город був зруйнований більш за стагоддя тому. Ви, видать, жартуєте. Ти ображаєш єгипетських принцес. Египетских принцесс есть только одна принцесса. Я, Тети, дочка фараона Миранра. Ха, дочка фараона, га? Я покажу, что может сапраўдная принцесса. Ну что, паспрабуеш, принцесса? Дай гэта мне. Атон, бог святла, адхілі злачынства. Теті! Папирус! Я могла тебя забить! Так, ти злуєш на своїх прислужників, Осет. Але гульня тільки почалася. Назад, Сінат! Попереджваю, Сет не дарує вам провалу. Я падышоў, а гэтыя дзве пацягнулі мяне да мішэні. Яны сапраўдныя дэманы. Дарэчы, куды яны падзеліся? Але... А дзе мы? Гэта Хітатон, Папірус. Горад Эхнатона і Неферціці? Ён сапраўды існуе? Неверагодна! Дзіва! Ну, і так і не. Паглядзі на зламаныя статуі і знішчаныя надпісы. Ворагі Ахінатона захацелі знішчыць усё, каб яго забылі. Навошта? Больш за 100 гадоў таму Эхнатон спрабаваў зрабіць Атона адзіным богам Егіпта. Ён распачынаў рэформы і ненавідзеў войны. І нажыў шмат ворагаў. Атон? Бог сонца! Урэшце ворагі перамаглі. І з тых часоў імя фараона і яго жонкі праклятыя. Іх не называюць у голас. Нефертити, Эхнатон, Нефертити, Эхнатон, Нефертити. Вунь там, неймаверна, духи Эхнатона і Нефертити. Гэта яны схапілі мяне. І гэта сапраўдныя дочкі Эхнатона? Я так не думаю. Наблізься, Папірус. Я? Слухайся фараона! Осторожно, Папірус! За мною, принцеса! Нефертити! Не! Небяспека! Не! Не! Фараон чакае!
Падыміся, папірус. О, гаспадар, доўгага жыцця і здароўя вам. Я толькі Ка, ягоны дух-двайнік, асуджаны на вечнае блуканне. Вам адмовілі ў другім жыцці ў краіне мёртвых? На жаль, каб апынуцца там, мне і Неферціці трэба вярнуць нашы смяротныя целы. Але Анубіс, бог смерці, украў муміі. У гэтым твая місія – перамагчы Анубіса. О, фараон, але як звычайнаму смяротнаму перамагчы Бога? Ты атрымаеш знешнасць найстрашнейшага з багоў, самога Сета! Убачыўшы цябе, Анубіс спужаецца, але асцярожна. Толькі адно слова, і цябе раскрыюць. І тады бяды не пазбегнуць. Тэці? Тэці! Гэта ты! Што гэта значыць? Я ледь не... Я таксама не разумею, Папірус. Неферціці загадала мне перамагчы Сета. Як мне было ведаць, што гэта ты? Тэці, яны гуляюць з намі. Без сонечных чараў мы б забілі адно аднаго. Так, бог Атон выратаваў нас. Ты толькі пераможаны бог Атон! Ты бяззбройны супраць моцы Сета! О, бог зла і разбурэння! Пахавай сваіх ворагаў глыбока ў нетрах зямлі! Осцярожна! Бяжым, Тэці! Папірус, Тэці! Вунь там! Хутчэй сюды! Папірус, ты ў парадку? Так, а дзе старая? Спадарыня, пакажыцеся, кім бы вы ні былі. Ой, Сіда, скарабей! Гэта Хепры, бог ранішняга святла і перараджэння. Там нешта напісана. Я ёсць бацька самога жыцця. Той, хто радуецца над гарызонтам. Гэта слова Атона, бога фараона-выгнанніка. Ты лічыш, што Атон клапоціцца пра нас? Так, Атон даў нам знак. Свяшчэнны скарабей Хепры пакажа нам дарогу. Атон на нас разлічвае. Ну, можа, пачнём з таго, што выберамся? Якая выдатная думка, о наймудрэйшы. І як мы гэта зробім? Можа, туды? Туды, о прынцэса Егіпта. Добра, але пачакай. Яны жывыя, я адчуваю гэта. Ты чула? З таго боку. Ой, Сіда, здаецца, гэта тупік. Не разумею. Але мы маем скарабея. Проста вернемся. Прабач, Тэці. Усё нармальна, Папірус. Калі Хепры прывёў нас сюды, значыць, так было трэба. Спадзяюся, я не спяшаюся пачынаць другое жыццё ў краіне мёртвых. Тут мусіць быць выхад. Тэці, глядзі. Знак Атона.
А иероглифы! Дакладна тыя ж самыя! О, Гор! А што, калі мы іх злучым? Я ёсць бацька самога жыцця, той, хто радуецца над гарызонтам. Спрацавала! Дзякуй, Хепры! Пахаванне фараона-выгнанніка! Сюды! Сюды, сюды, за сцяною! Нічога не зробіш, хоць мы і знайшлі пахаванне фараона. Мы ўсё яшчэ вязні. Глянь! Здаецца, я разумею, чаму мы тут. Ка, Эхнатона і Неферціці мусяць уз'яднацца з муміямі. Тады Анубіс? Правядзе іх у краіну мёртвых. Значыць, той, хто знойдзе пахаванне Эхнатона і Неферціці, павінен дапамагчы іх душам знайсці супакой. А тут написано, што саркафагі трэба аднесці ў храм Атона да заходу сонца. Што гэта? Скарабеі! Мільёны скарабеяў! О, Сет, гаспадар Омбаса, трэба дзейнічаць! Калі фараон трапіць у краіну мёртвых, твой вораг Атон верне сваю моц! Скарабеі? Яны прасвідроваюць тунэль! Неверагодна! Зразумеў! Яны выцягваюць саркафагі! Дапаможам ім! Папірус, дапамажы мне! Ужо іду! О, Гор! Гэта ўсё з імі скончана. Небу, дапамажы! А зараз забіраем саркафагі. Меч не магу дастаць! Не! Гаспадар Сет, спалі скарабеяў Хепры! Ратуйся, Теці! О, Гор! Саркафагі! Паглядзі! Упэўнены, што гэта дэманы з самога Омбаса! Сонца! Мы павінны дастаць саркафагі да заходу сонца! Пасля будзе запозна! Вунь яны! Хадзем за імі! Яны прывядуць да саркафагаў! Хутчэй, Теці! Асцярожна! Гэта зыбучыя пяскі! Твой меч! О, не! Хапайся, папірус! Не магу! Не стае сіл! Давай, Теці, не здавайся! Наступным разам глядзі пад ногі, рыбачок. О, Гор, мой меч! Ната небяспечна. Але без яго... Давер свой лёс зіхатлівай небу, якая і дала яго табе. Нам трэба спяшацца, сонца хутка схаваецца. Наперад! Прэч адсюль! Хутчэй! Хутчэй! Прэч адсюль! Давайте наперад! Давайте! Прэч! Хутчэй! Прэч адсюль! Прэч адсюль! Прэч адсюль! Наперад, давайте! Хутчэй! Наперад! Давайте, Наперад! давайте! Хутчэй! Прэч адсюль! Прэч! Хутчэй! Прэч! Наперад! Давайте! Спадзяюся, мы не забеглі ў логава львоў! Ты гэта чуў?
Гэта ўжо занадта. Гэта канец. Не, тут вода. Гэта арашальны канал. Сюды, папірус, хутка. Туды. Там выход. Вох, саркофаги. Гэтым разам яны ў пастцы, нарэшце мы з імі скончым. Хай пакарае іх магія Сета, гаспадара Омбаса! Ой, Сіда! Трымайся за саркафаг. Папірус, дапамажы! Беражыся. О, Сет! Вялікі Бог, пакажы нам сваю моц! Ого, што ж гэта? Яны жывыя! Сінат, Азат, станьце агнём знішчэння Сета! У імя Атона! Што? Я сапраўдныя меры Татон, апошняя з дачок фараона. А вы, Сетавы дэманы, падманам вы падпарадкавалі душы Неферціці і Эхнатона. Але праз папіруса і Тэці вы прайгралі. Эхнатон і Неферціці атрымаюць супакой другога жыцця. О, дякую, дзеці. Пора, папірус. Эхнатон! Нефертити! Эхнатон! Нефертити! Волею Ісіди і Асірыса, няхай Эхнатон і Нефертити знойдуть урэшце супакой у краіне мёртвых. Глядзі! Думаю, Атон, бог сонца, вярнуўся на сваё месца сярод багоў. Так. І думаю, мы знайшлі новага сябра. Мір і табе, Мірытатон, гаспадыня скарабеяў, дачка Эхнатона і Нефертити, якая аддала за іх жыццё. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Тэкст чыталі Адам Трыпутнік, Таша Мурзенштольц. Аўтар перакладу Ксенія Капіца. Рэдактар тэксту Леў Глушыцкі.